Как вы видите, это просто лес, но на самом деле там у нас замаскирована машина. Машина залпового огня, РСЗО, боевая машина 9П-140. Поступила задача, на данный момент готовится к выезду. Паваленыя дрывы і галіны наступствы сапраўднага урагана, назва рэактыўнай сістэмы залпавага агню. Экіпаж машыны баявой, 4 артылерыста-ракетчыка, вадзіцель, так званыя нумары разліку, іншымі словамі тэхнікі, якія прыводзяць машыну ў гатоўнасць, і камандзір Мікіта Бакун. Усяго паўгода тэрміновай службы і за свой у азы не самай новай, але дакладна праверенай часам савецкай тэхнікі. Тут особо ничего сложного нет, главное в это вникнуть. В машине у нас стоит пакет на 16 снарядов. На 16 снарядов, дальность 30-35 километров, уровень поражения 600 метров, 600 на 600. Галоўная перавага ракетных установак на полі бою – паражэнне тэрыторыі цэлымі плошчамі, радыус адной батарэі до 25 гектараў. Заўважыць баявыя машыны, не ведае, дзе яны размешчаны, практычна немагчыма, асабліва ў лесе, нават з паветра. 6 аўто ў адной артылерыйскай батарэі, усяго іх 3 на 1 дывізіён. І калі разведка ворага машыны 111-й артылерыйскай брыгады ўсё ж заўважыла, тут у магутнага экіпажа свая ахілесава пята. Бліжняга суперніка ракетамі не паразіць. Таму бяспека ракетчыкаў за дэсантнікамі 38-й брыгады. З раёна стартавых пазіцый на авансцэну. Ураганы гатовы ударыць. Праўда, вогненныя залпы над палігонам брызкі не лёталі. Усё ж вучэнне дастаткова праверыць дакладнасць навядзення установак. І калі усе баявыя дзеянні пастаноўка, галоўны рэжысёр у ёй камандзір батарэі. Уточняю координаты. Х 57 65 745. З камандзірскага паста вучэнні хутчэй нагадваюць гульню ў марскі бой. На карту наносяць пазнакі, каго паранілі, каго абяшкодзілі. Адсюль гучаць каардынаты, куды наносіць наступны удар. Толькі разлікі складаней, ды і бой не жартоўны. Каманда аб нанесенні ракетнага удару на кожны экіпаж свае. Основное огневое поражение противника осуществляет ракетные войска и артиллерию. Поэтому такие учения всегда нужны, проводятся для проверки качества подготовки батареи. В дальнейшем, чтобы провести тактические учения с дивизионом и оценить уровень подготовки дивизиона в целом. Пяцідзённыя баявыя вучэнні, праверка тэорыі на практыцы з падвядзеннем вынікаў за паўгода. Удзел прынялі 25 вайскоўцаў 111-й артылерыйскай брыгады і 20 38-й дэсантна-штурмавой. Сумесна у бліжнім і дальнім бое тэрыторыя абаронена. Уладзіслаў Бондар, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».